Смотри, видишь, как мне светит в лицо. Может, Табе, ну, можем пересесть. Давай Неяк, можа, поменяемся, потому что, мне кажется, тебе будет лучше, чем Ну мне. Давай проверим. Я сегодня в Варшаве и очень рад этой прекрасной. Ты ўжо пачаў? Да. Я вас всех приветствую. Сегодня я в Варшаве, и мне очень нравится эта возможность встретиться с таким интересным человеком. Может, многие его знают. Это Андрусь. И сегодня мы поговорим про его отношения с Господом, о том, как он выстраивал этот путь, его отношение к костелу. Я думаю, получится интересно, потому что со мной интересно. Але не факт. Да, ну, это не точно, я не знаю, да, будем смотреть. Будем Поэтому спадзявацца. Присаживайтесь поудобнее, и мы начинаем. Андрусь, расскажи, как ты познакомился с Господом? Откуда у тебя появилось желание и вообще традиция о том, чтобы практиковать веру? Слухай, і звычайна можна адказваць такімі доўгімі фразамі. Можешь долго, у нас где-то полчаса есть. Але калі я буду так расцікацца, ты ўжо там мяне Ну, бі по галаве, мне кажы. пишут в комментариях, пишут, что вот ты не перебивай. Так? Да, но поэтому буду стараться. Так, а навошта вядоўца, каб што тут сядзець як манекен? Я буду стараться. Да, ты рули процессом, потому что я ж там пачну про войну рассказывать, там, Не, о, не. там было то, а там это то было. Хорошо. Добра, я пачну з 90-х гадоў, калі вось, ну, узнікла Рэспубліка Беларусь вось як у цяперашнім выглядзе і з'явілася свабода веравызнання, ўжо стала, ну, можна хадзіць у касцёл, там, ну, людзі даведаліся, што ёсць наогул касцёл, царква, што гэта ўжо не забаронена. І я нарадзіўся ў Менску, але нейкі час жыў у вёсцы, і там у нас не было ні царквы, ні касцёла. Вось, ну, такая атэістычная такая вёска паўночна-ўсходняя, вось. І калі вось у 90-е гады узнікла наша, ну, дзяржава, то все пачалі цікавіцца, ну, і гісторыяй, і адпаведна таксама касцёлам, які там быў царквой. А тады, ну, вось я як малы чалавек, мне было ўж гадоў 10, і мы разам з маці вырашылі, што мы хочам хрысціцца. І вось мы думалі, вырашалі, абмяркоўвалі праваслаўе альбо каталіцтва. А касцёл, ён звяртаўся да нас на нашай мове. Гэта было так круто, што вось, ну, я жыву сабе, звычайны такі хлопец малы, і да мяне касцёл прамаўляе па-беларуску. Ну, то бок это наш касцёл, і адразу было адчуванне, што, ну, гэта наш дом, наша краіна, і так, ну, стала зразумела, што я дамоў патрапіў, умоўна кажучы. Вось. Адчуванне Бога, яно, ну, здаецца, так больш-менш было заўсёды, што я адчуваў нешта, прадчуваў, разумеў, спадзяваўся, што існуе Бог. Бо прынамсі я баяўся чорта, што ён мяне забярэ, думаю, ну, раз ёсць чорт, то, можа быць, і Бог ёсць. Ну, ведаеш, як і ты, дзеці там цемры баяцца там нейкіх такіх звышнатуральных сілаў, там монстраў розных, пачвараў. Я думаю, халера, а я вот вельмі так это все эмацыйна ўспрымаў, не баяўся, адчуваў. І, можа быць, таксама са зваротнага боку, раз ёсць нешта такое кепскае, мусіць быць таксама і Бог. А какой момент у тебя этой встречи личной с личностью Господа произошел? Когда это было? И как оно выглядело? С личностью Господа. Слухай, ну, так. Ну, вось мне было 10 гадоў, і вось мы пачалі рыхтавацца да хросту. Ну, гэта так даволі даўно было, таму я так кепска это ўжо памятаю, але я памятаю, што мы хадзілі на катэхезу, вось, гэта ездзілі ў горад Лепель, там быў святар, які нас рыхтаваў, нам даў некую такую кніжку невялікую, мы там вучылі гэтыя малітвы. І ведаеш, ну, мне здаецца, што вось такі дыялог з Богам, ён, ну, ніколі не спыняўся. То бок яго не той, што ён раптам узнік, а мне здаецца, што да я наогул думаю, што кожны чалавек, ён мае нейкі дыялог з Богам, і вось, і размаўляю щас з ім. То есть такой вот определенной встречи, которую ты сказал бы, что вот в этот момент я почувствовал его присутствие особое, у тебя не было? Ну, я памятаю, што вось было такое адчуванне пасля хросту вельмі такое незвычайнае, быццам бы ты п'яны, быццам бы ты такі вось на крылах ляціш, вось. І, магчыма, гэта можна назваць сустрэчай нейкай такой эмацыйнай, прынамсі, з Богам. Вось. Але проста мне цяжка адрозніваць, дзе мае эмоцыі, дзе мае мары, фантазіі, а дзе вось Бог. Ну, да, вот такая существует фраза, что если придет Господь, ты точно будешь знать, что это Он. Ты это ни с чем не спутаешь. Ты что-нибудь подобное переживал? Ведаеш, сакрэт такіх сустрэчаў, Што гэта адбываецца толькі тады, калі вось гэта стрэч адбываецца. Стрэча заканчваецца, вось, і ты ўжо пачынаеш сумнявацца і думаць, і разважаць. Ну вось, ну, у мяне так працуе, я думаю, таксама шмат у каго, што вось. Таму што кожны чалавек на працягу свайго жыцця сустракаўся з нейкімі цудамі, сваімі персанальнымі цудамі. Гэта не мусяць быць рэчы звышнатуральныя там нейкія, вось, але кожны, я думаю, што спыняўся, казаў: «Ось, сапраўды гэта адкрыццё, маё асабістае персанальнае адкрыццё». Пасля праходзіла там 3 хвіліны, гадзіна, 2 гады, і ты ўжо сумняешся, ты ўжо расчараваны і не ведаеш, ці гэта было на самой справе, ці гэта табе прымроілася. А какие традиции ты практикуешь для того, чтобы укреплять свои вот это чувство отношений с Господом? Что ты делаешь там в повседневности? Что тебе дает костел? Ну, для мяне традыцыі, вось калі я прыйшоў у касцёл, ну вось, я не нарадзіўся у традыцыі каталіцкай, я яе шукаў, і для мяне это было вельмі дзіўнае, ну, такое: чаму пан? Ну, для мяне быў пан, што гэта мусіць быць такі хлопец з бізуном, тоўсты, які паганяе парабкаў. Думаю, які пан Бог? Ну это ж буржуя мне некага апісваюць, чаму яго панам называюць? І для мяне все гэтыя розныя лацінізмы там, табернакулі, манстрацыі, думаю, что это такое, чаму яны вось гэтых дзіўных адзеннях? І для мяне это все было такое, ну, не завязывалася ў традыцыю. Это для мяне было ненатуральна і так дзіўна вельмі, бо, ну, я такі звычайны школьнік, тут яшчэ недавно быў акцябронкам, вось, пасля там даведаўся, што Ленін, оказывается, ён не круты, думаю: «Ого», і тут вось з'яўляецца касцёл, і для мяне это все такое вельмі дзіўнае, і яно, ну, не сфармуецца ў традыцыю. Ну, гэта з аднаго боку, гэта, я лічу, што гэта моя перавага, бо я, ну, просто гляжу звычайнымі вачыма яшчэ такога дзіця. Вось. А так, ну, гэта звычайна нядзельнае набажэнства, служба, вось, тое, што трымае. Пасля, калі я вярнуўся ў Менск ужо з вёскі сваёй, паступіў у каледж мастацтва, то стаў хадзіць на Залатую Горку. Вось, тады там збіралася моладзь, і тады там працавала, служыла сестра Анатоля. Мы праводзілі такія па серадах спатканні, там, дзе нейкую тэалагічную падрыхтоўку мінімальную рабілі, вось, рыхтаваліся да сакраментаў. Пасля ўжо, калі мы там сталі, ну, больш дарослымі, там у нас з'явілася ружанцовае кола, то бок это малітва на ружанцы, она была, ну, на працягу там даволі вялікага перыяду, она была, ну, такой сталай. Вось, гэта было, ну, так мы сур'ёзна да гэтага падыходзілі, ставіліся. Вось. То бок ну, з гэтай традыцыі яны пачалі фармавацца у юнацтве і так пакрысе, паступова. Я зараз мушу высмаркацца. Это можно вырезать, а можно и не вырезать. А то, ведаеш, можна ж опозориться. Я тебе рассказываю про ружанец святы, у меня тут сопли з носу цякуць, на камеру все заляпаю табе. І тут я пабачыў голас, пачуў, які кажа да мяне: «А, что это?» Что такое для тебя любовь Божья? Как ты ее ощущаешь и что бы ты сказал на этот счет? Ага, слухай, Віталь, ты так сур'ёзна пытанне задаеш, ну, в сэнсе такія фундаментальныя. А у тебя ёсць вось твоя версія? Может быть, ты скажешь свою, і я так паслухаю і паўтару. Любовь Божья, ну, Так. то есть я бы, наверное, так, слушая других людей, что это я часто задаю этот вопрос, и для себя я понимаю, что это какой-то поток благодати бесконечный, который с неба вот пытается пробиться через камень, через сухость нашего сердца, и которое абсолютное добро, то есть это что-то такое, благодать. Это я не могу сказать, что энергия, но это какой-то поток вот этой жизненной силы, которая позволяет тебе делать добро. И в моем понимании, что любовь Божья, она кроется в том, что она бесплатная, это все, не, она от тебя ничего не требует, безусловная, он не требует от тебя никаких выполнения правил, законов и так далее, он просто вот как лавина, только лавина чего-то такого мягкого, теплого и доброго, которое тебя должно укрепить твою жизнь, да, наполнить ее смыслом, наполнить ее планом, стратегией, какими-то отношениями, теплом. Вот для меня, наверное, так. Слухай, ну, это такая, по мне, такая прыгожая, стройная канцэпцыя, вось. Любоў Бога ў жыцці. Ну, ведаеш, мне здаецца, што гэта, ну, па-першае, нашае цела, ну, магчымасць, вось, не ведаю, вот я дакранаюся, адчуваю дотык. І гэта ўжо, ну, ўжо нешта. Вось мы адчуваем фактуру гэтай лавы, вось, і, ну, паколькі мы таксама кажам, што любоў — гэта, ну, характарыстыка Бога ў нейкім сэнсе, вось. А Бог, ён усемагутны, усяісны. Я баюся зараз зблытацца нешта тэалагічна. Не переживай, у меня, ну, как бы, я думаю, что Мы это тебе спалім на вогнішчы. Нічога, паспавядаем і спалім. Вось. І для мяне гэта просто, я думаю, ну, гэта не тое, што, ну, не тое, што мусіць там зрабіць твоё жыццё стройным і каб у тебя быў план і каб у тебе было вот, зноў это слово «благодать», это Ласка. Ласка, так? Ласка. То бок гэта не мусіць быць для мяне звязана з перамогай, бо план — это перамога звычайна. Ну, план, ты перамагаеш, робіш сваё жыццё, і ты неяк вядзеш човен свайго жыцця разам з Богам, вы трымаеце вось это стырно, Бог трымае, кажа: «Ты паварочвай, туды паварочваеш». Ну, зараз вось я так адчуваю з узростам, магчыма, таксама, што гэта крыж хутчэй. І гэта таксама адчуванне і цвікоў, вось. Гэта ласка адчуваць холад, гэта соплі таксама, перажыванне кожнага моманту і, але найперш, ну, што дазваляе не звар'яцець, гэта ўзаемаадносіны. Узаемаадносіны з Богам праз другога чалавека. Мы з табой ехалі ў машыне, размаўлялі пра складанасці, пра то, што там атрымалася, не атрымалася, пра гурт «Джала» размаўлялі, што вось ты хочаш граць там, але там нешта не атрымліваецца, там нешта вось, размаўлялі пра у якіх праграмах мы записываем музыку. Ты казаў пра Reaper, я казаў пра Logic, вось. І, ну, вось у гэтых нашых з табой нейкіх спробах музычных это любоў Бога, ласка. То бок наши ўзаемаадносіны, нашыя крыжы, адчуванне цвікоў. Вось я тебе запытаў, як мы сустрэліся з табой на вакзале: «Віталій, як справа?» Ты кажаш: «Эх, паскудства». Вось. І у гэтым праяўленне гэтай ласкі: мы жывыя з табой. То бок мы не як анёлы, которые зрабілі свой выбар, і яны ў гэтым выбары неяк так вось ужо такія, ну, застылі, маналітныя сталі. У нас то добра, то дрэнна, штодзень гэты выбар і адчування фізічнага, ну, не ведаю, асяродку, вось, цела, дотыку, сопляў, слёзаў. Ну і вось і гэты таксама дыялог з Богам, з чалавекам. То бок я кажу: «Пане Божа, у мяне там навушнікі зламаліся, дзе справядлівасць у свеце, вось моя крыўда, куды ты глядзіш?» Ну, а пасля там на наступны дзень мне настрой лепшы і кажу: «Ну і сёння так і кепска, дзякуй табе, пане Божа». А смотри, вот ты говоришь про эти кризисы, говоришь про вот и это тоже любовь Божья. Скажи, переживал ли ты какой-нибудь фундаментальный такой кризис веры? Было ли у тебя супер сомнение в том, что Бога вообще нет, и что это все просто концепция такая вот материи, которая исчезнет, и как ты это переживал и что ты чувствовал? Мне здаецца, ну, крызісы веры адбываюцца менавіта тады, калі ты верыш у Бога. Разумееш, калі ты, ну, не верыш у Бога, то у цябе няма крызісу веры. Вось. Умоўна кажучы, ты бачыш Бога, разумееш, што ён ёсць, але ты там у цяжкім стане, вось, і гэта вера табе не дадае радасці. Вось гэта мне такое адчуванне, што гэта хутчэй крызіс веры. Вось. А калі, ну, калі ты, ну, кажаш, што Бога няма, то тады, в прынцыпе, і крызіса няма у чалавека. Ну, а ты переживал хорошо такое что-нибудь такое? Ну, была ли твоя вера испытана так, чтобы ты начал вот сомневаться в этой любви Божьей? Моя вера выпрабоўваецца такім чынам, што я сумняюся у сабе, разумееш? Таму што, ну, Бог табе дае адчуванне цела і тое, што я пералічваў, вось гэтыя крыўды, радасці і магчымасць весці дыялог. Ну, мне здаецца, што кожны чалавек, па ідэі, ён вядзе гэты дыялог там сваім жыццём з Богам. Ну, нават калі там ён адмаўляе Бога, то ўсё адно гэта, ну, нейкая размова з Богам там пра справядлівасць, там пра радасць і шчасце. Вось. Гэты крызіс, ён пачынаецца, калі ты, мне здаецца, калі ты сам у сабе сумняешся, калі ты ну, Бог, ён жа ж, ну, вечны, ён ёсць, так, але часам бывае, што ты думаеш: «А я ёсць?» Вось, ну, то бок сумненне ў веры для мяне — гэта сумненне ў існаванні цябе самога як чалавека. Вось, хутчэй гэта, таму што, ну. Как ты выходишь Мгм. из этого? Если там приходит себе такая вот история, что ты предпринимаешь для того, чтобы как-то вернуться хотя бы хоть какой-то нормальный баланс жизни, чтобы найти силы? Ты как творческая личность, ну, вдохновение — это фундаментальная вещь, и где ты ее находишь? Так, нормально там, да? Нога не вываливается? Ну что, мы с тобой, да, я казаў, Ленін і Сталін, але можем, як ведаеш, як Адам Міцкевіч і Дунін Марцінкевіч такі сядзець. Ведаеш, мой крызіс, маё натхненне. Прабач, зараз я сканцэнтруюся. Ну, мне здаецца, што вось тут ужо, па ідэі, вось гэтай крызісы, то гэта працуе так, што тут ужо можна сюды Бога не запрашаць, а ў сэнсе таго, што, ну, не звальваць гэтай крызісы на Бога, бо тут ён, ну, тут ужо ты займаешься спортам, фізічна працуеш, што гэта дапамагае, ну, галаву неяк паставіць на месца, мне здаецца, так. А что тебя вдохновляет? А, ты еще не ответил. Извини. Не, ну, хацеў сказаць яшчэ, што, ну, ёсць шмат розных спосабаў: гэта спорт, фізічная праца, псіхолагі, вітаміны. Вось што канкрэтна мне дапамагае, то гэта хутчэй, ну, фізічная праца, калі вот, ну, тут, на жаль, тут як бы няма дзе фізічна працаваць, але калі працуеш фізічна альбо там займаешся спортам, то тады гэта дапамагае галаве. Мгм. Хорошо, а что тебя вдохновляет продолжать практиковать вот эти правды веры и костельные традиции? Что тебе в этом, ну, что в этом дает тебе силу, какую-то перспективу? Што мяне натхняе, ну, якія касцёльныя традыцыі? Гэта, ну, нядзельная імша, так. Ну, и асноўная. твой диалог с Господом тоже, он же тоже как-то, наверное, черпается из этого. Если нет, расскажи как. Так, просто што я сказаў «дыялог з Богом», але, ну, зараз людзі падумаюць, што вось дыялог з Богом я вяду так асэнсавана там. Ну, гэта просто дыялог з Богом, гэта кожны дзень жыцця, і, ну, мой дыялог, умоўна кажучы, ён не такі асэнсаваны, як шмат у каго, і мне здаецца, тут нават гэта не залежыць ад веры чалавека. То бок, умоўна кажучы, ёсць, ну, сярод маіх знаёмых ёсць людзі, которые не задумваліся пра існаванне Бога, але іх дыялог з Богам, ён куды больш якасны, чым мой дыялог. Просто я хочу сказаць, что, ну, гэта не тое там, над чым ты працуеш, альбо там, ну, я асабіста, чым я там круто валодаю, там вось асэнсавана я там зараз заплюшчваю вочы, размаўляю з Богом. Не, гэта просто, ну, кожны крок твайго жыцця, адчування цела, вось, ну, нейкія думкі, радасці, удачы, поспехі і паразы. Вось калі казаць пра нейкія практыкі, то гэта, ну, гэта нядзельная святая імша. Чаму я працягваю хадзіць у касцёл кожную Чаму? нядзелю? Таму што гэта супольнасць, асабліва калі зараз, умоўна кажучы, я знаходжуся на такіх бестэрміновых гастролях замежных, вось, не ў Мінску, то адчуваецца, разумееш, што такое супольнасць, что такое беларуская супольнасць, як гэта, ну, для цябе важна. Вось, і хочацца верыць, што калі ты прыходзіш у гэтую супольнасць і ты ўзаемадзейнічаеш з гэтымі людзямі, то і Христос узаемадзейнічае, ну, вось, з усімі вами. И с тобой тоже. Я спадзяюся. Так что ты делаешь для того, чтобы, ну, какие проекты, может, реализовываешь, чтобы рассказать другим о любви Божьей, о том, что Он добрый? Может, есть какие-то у тебя там идеи, может, ты в песнях своих это выкладываешь, потому что я знаю, что у тебя есть своя группа, которая существует уже не один десяток лет. Ты там фронтмен, ты пишешь тексты, ты рисуешь, ты мастак, ты создаешь анимации разные, может, еще в каких-то участвуешь там проектах. Расскажи про это и что ты вкладываешь туда, есть ли там место тому, чтобы рассказать о любви Божьей? Ну, ведаеш, калі вот ужо зноў вярнуцца да, ну, майго вызначэння, вот як я адчуваю любоў Божую, то, вядома, так. Але калі казаць пра катэхізацыю, то я не умею гэтым займацца. І мне заўсёды такое бывае, што калі раптам мне прыходзіць думка, і я Сапраўды рэалізую нешта такое, як парасказваю про любоў Бога і кожнаму чалавеку, то пасля мне, я думаю: «Блин, што я нарабіў, што я там наплявузгаў, может быть, яшчэ горш зрабіў». Я памятаю, у юнацтве такі вось быў, калі ты упэўнены ў сабе, вось думаеш, што там Бог усемагутны і ты таксама усемагутны, то я вось, ну, актыўна там спрабаваў са сваімі сябрамі там, ну, менавіта казаць, то хадзем у касцёл, хадзем на імшу, і, ну, я вось гарэў гэтым. Пасля там, ну, у цяперашні перыяд, ну, гэта такі перыяд такі, я спадзяюся, ты там думаеш: «Блин, я зараз чалавек можа пагоршу, может быть, чалавек яшчэ мог бы быць веруючым, зараз ён паразмаўляў, яму парасказваў пра Бога там, і ён пачуў майго Бога, як я вот пра яго расказваю, кажа: „О, не, мне такое не трэба“». Вось цяпер я все больш шаную, ну, я просто веру, что Бог дзейнічае праз гэтыя простыя рэчы, і я з насцярогай стаўлюся, калі нехта мне пачынае нешта адкрыта казаць: «Вось наша крама самая лепшая, купляйце наш сыр, бо ён сапраўды вельмі класны». І я скажу: «Да ну на». А калі, скажем, мне ну, ніхто не кажа там, не рэкламуе, то я, ну, а бачу, што нехта гэта ўжывае, то, хаця Бог не сыр, чаму я так кажу? Бо я заблытаўся, прабач, я заблытаўся. Не, не, идея хорошая. Я заблытаўся Но і то, что- расплакаўся. Идея хорошая. Мне кажется, все понятно ты начал объяснять, что если кто-то агрессивно навязывает свою веру, свою точку зрения о Господе, ты осторожно к этому относишься. Это нормально. Не, ведаеш што, просто мне здаецца, што калі чалавек адчувае гэтую патрэбу, гэта цудоўна. Калі ён як прарок себе адчувае прарокам і так гаворыць як прарок, то это вельмі класна. То есть ты в своих проектах как бы это не используешь? Или ты не калі знаешь? Клек, я не ведаю, я просто не, я ведаю тое, что ну, само жыццё неяк, я ведаю, што само жыццё праз, ну, я, ну, і прамаўляе пра Бога, ну, жыццё чалавека прамаўляе пра Бога, не, і Надеюсь. Эх, да. Не, эх, прабач, вот я паплыў. Карацей, мне здаецца, што я не умею быць прарокам, але я спадзяюся, што праз нейкія простыя рэчы Бог сам прамаўляе вось у нас. Мгм. И хорошо, а может быть, давай так ты задам вопрос. Есть ли какая-нибудь строчка из твоей песни, которая сама тебя в трудную минуту вытянула из какой-то сложной ситуации? Что ты ее включил, послушал и подумал: «Это я для себя сам сказал». Процитируй, если есть. Слухай, я так не магу, ну, вот я ехаў да сябе, там рабіў песню, займаўся сведением, там нейкую аранжыроўку пісаў, але, ну, не, для мяне іх так шмат, і я так не магу іх схапіць. Калі казаць вось пра такія праекты, вось ты казаў, што вось ці ёсць такія нейкія праекты, которые там евангелізуюць, я сказаў, што няма, у мяне не раблю, а пасля ўзгадаў, што мы ж выпусцілі альбом на вершы святой Тэрэзы. Вось. І вось чым табе не праект гэты. Так я знаю, ты рисовала крестный А. путь, когда, ну, раньше. Это же тоже хорошая история о том, чтобы ты как-то, ты же, когда рисовал эти картины, ну, ты же не просто рисовала бы нарисовать, ты все-таки вкладывал туда в каждый мазок, наверное, была какая-то концепция. Либо как это вообще происходит? Потому что я-то рисовать не умею, не, ну, наверное, умею, но, в общем-то, мне кажется, я настолько это все дело так как бы украшаю в своей голове, что ты художник настоящий, он каждый мазок имеет смысл и так далее. Ну, ведаеш, кожнага мае сэнс у мастака, это калі ён, ну, пачастковіца. Калі просто ты, твоя прафесія, то ты ўжо, ну вот ты играешь на барабанах, ты ж не думаешь, что кожны мой удар мае сэнс. Не, ты просто играешь, ты там робіш там нейкі там, ствараеш грув нейкі, вось. Ты калі ты будешь думаць, што вось зараз это пум, і это будзе асэнсаваны удар, то ну, ты ж там аблажаешься і з рытму вылеціш. Не, так рамантызаваць я б не стаў бы твою прафесію, бо гэта ремесло, па-першае, то, что ты там робіш, ты жонгліруеш гэтым, вось там, слава богу, менш этой романтыкі такой і сентыментальнасці. Ну, в картинах-то ее больше. Все-таки ты же рассказываешь историю, и эта история, она имеет особую ценность. Когда ты их создавал, ты ощущал, что ты создаешь, ну, что ты, возможно, создаешь продукт, через который Господь откроет себе там, страдания, любовь Божью, какие-то особые смыслы? Либо ты просто рисовал, абы рисовать, деньгу заработать? Хотя не знаю, как там все платили, что-то за это. Не побили, слава богу. Калі вяртацца вось да гэтага праекту «Крыжовы шлях», мне там было некалькі такіх гісторый, калі я вось маляваў там для касцёлаў крыжовы шлях, там нешта там знайшло свой касцёл, нешта там ляжыць яшчэ ў мяне у дому, майстэрні. Вось, ну, калі, ведаеш, я, ну, баюся такіх мастакоў, которые хочуць з дапамогай сваіх карцін вось прынесці Бога, каб это ўсё было прыгожа так. Тады адстойна звычайна атрымліваецца. Ну, правда, потому что ёсць такі тэрмін «касцёльны поп», ён адносіцца звычайна да музыкі, калі вось бяруць ну, вось як музыкант, скажу табе, як вот ты музыкант, каб табе было больш зразумела, і, может быть, нас будуць глядзець таксама музыканты, каб таксама ім было зразумела: ты береш акорды какие-нибудь ля мінор там, рэ мінор, пераходзіш на Обычно я так и е. делаю. Обычно я так делаю. Так. І гэта вельмі хутка адразу ўплывае на эмоцыі. А яшчэ сказаць які-нибудь тэкст там, скажем: «И вот там померла там сестра и брат, а на могиле повесился сам прокурор, и он вернулся домой без ноги», і чалавек уже плача, і он там прайшоў там, узгадывае там нейкі там воровской романс там. І гэта такія наркотыкі, которые адразу твои эмоцыі уключаюць, і ты адразу расчулены і думаешь: «Бог да мяне прамаўляе, Бог дзейнічае». Ну да, почему нет? Вось, может быть, так, для некага так працуе. А для мяне гэта наадварот такое, што гэта маніпуляцыя з тваімі эмоцыямі, якая замяняе Бога сентыментальнасцю. Калі ты свае пачуцці робіш Богом, кажаш: «О, да мяне прамовіў Бог, я праслязіўся», а ты праслязіўся, таму што там АМ і жаласлівы тэкст. І вось Так же з карцінамі. Так, тое самае з карцінамі. Намалюю я зараз Езуса, яго будуць такі вось блакітныя вочы, такі твар вылізаны, так, і будзе так прыгожа, і кожны мой мазок будзе. І гэта такая ёсць пастка, ну, папулярнай культуры, эстрады, што ў музыцы, што ў мастацтве, куды лёгка патрапіць, пайшоўшы за сваімі эмоцыямі, пакінуўшы эстэтыку, пакінуўшы рацыянальнасць за бартом і вось толькі пусціўшы эмоцыі. Таксама так можна працаваць і эстрадная музыка. Я ўсё жыццё спрабую рабіць эстрадную музыку, каб быць папулярным, мець шмат грошаў. Гэта таксама добры варыянт. Але я вучыўся мастацтву і, на жаль, я ўжо так не магу, не магу, таму што, ну, я бачу гэта, і для мяне хочацца ванітаваць ад такога. Вось калі я працаваў з рэлігійнай тэматыкай, па-першае, для мяне гэта быў такі бар'ер, што гэта вельмі, ну, страшна вот патрапіць у такую сентыментальшчыну, узяць гэтую тэму і вось намаляваць божаньку. І з аднаго боку я цябе суцяшаў тым, што гэта гісторыя са святой Фаустынай, калі там мастак зрабіў па яе замове абраз Езуса, ён сказал, пачала плакаць, што гэта, о, не так, не так. З'явіўся Езус, сказаў: «Чаму ты плачаш? Сіла гэтага абраза не ў фарбах, а ў нечым іншым». Я таксама думаю, што, спадзяюся, што калі я аблажаюся з тым нейкім мазком, то, можа быць, там пан Бог выправіць гэта. Что тебе дает? Что тебе дает твое мастацтва? То, что ты рисуешь, то, что ты пишешь песни, что именно ты получаешь от этого? Ну, не считая денег, потому что я понимаю, что ты как бы хочешь этим создать себе какой-то там заработок, но это я понимаю, что не цель. Но, в общем-то, что тебе дает? Так, зараз так. Так, прабач, я. Ага. Калі казаць вось пра это, ну, мастацтва менавіта вось гэты крыжовы шлях, які там Не-не, я говорю про мастацтва в целом, твое, ну, ты сам по себе творческая личность. Ты во многом, ты рисуешь, ты, неважно, ты пишешь песни, ты выступаешь с концертами, ты коммуницируешь с людьми с помощью творчества. Это творчество разное. Что тебе именно дает это? Слухай, ну, на самой справе я, ну, не творчая асоба. Ну, просто так сталася, што я працую музыкантам і мастаком. Хутчэй я адчуваю гэта як рамяство, ось. І калі там ёсць творчасць, то там яго, ну, як бы, ну, кропелька гэта творчасці, ось. Ну, гэта спосаб маёй камунікацыі, ось. Спосаб жыцця, камунікацыі, то бок не аддзяляю там канцэрты нейкія як самавыяўлення альбо там ты зарабляеш грошы. Для мяне это, ну, як бы то і важна. Калі я не буду есці, то я тады памру, і што з таго, што я там, як я тады буду самавыяўляцца? Ну, то бок гэта, ну, звычайная праца. А зараз часцей што Ну, гэта вялікае шчасце, калі там у цябе замова ёсць і творчы праект, ты малюеш. Хутчэй, это там нейкія такія больш ілюстрацыі, там, ну, больш тэхнічнае такое, вось, разумееш. Костел учит, что наше место и место пребывания, в котором мы все окажемся, это Царство Небесное, это вечное пребывание с Господом. Скажи твою методологию, твой путь, что ты делаешь в повседневности, чтобы вот шагать к небу. Мне часам бывае такое з дзяцінства, что толькі б мне чорт не забраў, такі у пекла не потрапіць. І хацеў бы, а нет, я же там адчуваю эти, не, вілы, эти. Думаю: «Ой, не, ладно, добра, божачка». Ну, на жаль, так працуе. Таксама, ну, працуе, што праз дрэннае, калі ты, скажем, ведаеш, што ёсць кепскае, і ты не хочаш у гэтым кепскім знаходзіцца, вось. Таму што разумееш, што калі у цябе там добры духовны стан, там, то ты імкнешся за прыгажосцю Хрыста. А бывае так, што ты, ну, не ў стане зносіць прыгажосць Хрыста, таму што у цябе кепскі духовны стан. Ты кажаш: «О, адыдзі ад мяне, бо ты чалавек Божий, я не варты». І тады ты просто боишься пекла. Ну, і я нават не кажу пра пекла, которое чакае пасля смерці, але ж мы ствараем таксама пекла і у гэтым жыцці, так? І разумееш, каб ужо не патрапіць у гэта пекла дэпрэсію, безнадзейнасці, ну, ты просто трымаешся там за крысо тунікі там Бога, не ведаю. Назови тех людей, личностей, может, исторических, может, ну и конкретно, конечно же, живых людей, кто создали ту личность, которой ты являешься. Найперш сям'я, вось, таму что, ну, у сям'і мне заўсёды была падтрымка, мы размаўлялі, абмяркоўвалі з маімі сваякамі, вось. З маці мы хрысціліся адначасова, уяўляеш, вось, то бок разам прыйшлі да Бога. Вось. У дзяцінстве, калі казаць пра літаратуру, хто вось там уплываў, калі ты чытаеш кнігі, то это ўплывае, то гэта ну, Караткевич, Мележ, Быкаў, это школьная праграма, якая стварае просто падмурак, такую базу, калі ты разумееш, што вось гэта кепска, гэта добра, вось, і у цябе есть багацце, твоё культурніцкае багацце, тое, што ў цябе не могуць адабраць, бо ты ўжо эту кніжку прачытаў, ты ўжо там пашырыў свае далягляды, зразумеў, нейкія новыя пачуцці атрымаў, твой мозг пачаў працаваць. А яшчэ, паколькі это школьная праграма базавая, то ты займеў супольную мову са сваімі суайчыннікамі. То бок все ў школе чытаюць Караткевич, некаму падабаецца, некаму не падабаецца, але вы ўжо можете паразмаўляць пра «Каласы пад сярпом тваім», вы ўжо маеце агульныя наратывы і ствараеце краіну Беларусь. И ты прям в школе разговаривал об этом? Потому что я в школе, так. мне как бы, мне с ребятами было точно не до этого. Интересно, что за культурная такая школа у тебя была? У школе мы, ну, калі я поступіў у каледж мастацтва імя Хрэмчыка, у народзе называется Парнат, наши настаўнікі імкнуліся, вось мы там чытаем нешта і пасля давайте спрачацца, абмяркоўваць. То бок ёсць пазітыўны персонаж, але, магчыма, ты яго будзеш там абараняць негатыўнага персонажа. Ну, то бок, можа быць, не абавязкова ўсё вось па такой каляіне, што там, скажем, вось это дрэнны, это добры, давай даказваць сваю пункт гледзішча, сваю думку выказваем. І вось для мяне гэта такі скарб дагэтуль, таму что, ну, я памятаю усе гэтыя творы і гэту асалоду абмеркавання і размовы. І ну, і зараз, калі там, скажем, дзе-небудзь ты вандруеш, сустракаеш беларуса і ты разумееш, што калі ён вучыцца ў школе, то вы можете паразмаўляць пра Быкова, пра Караткевіча, і гэта ўжо вас аб'ядноўвае, што вы, ну, дзе б вы не знаходзіліся, што вы адна нацыя. А Вот. кто еще из людей, которые тебя вдохновили, ну, на которые на тебя влияли? Там, ты сказал, мама, авторы, белорусы. Мае сваякі, дзядзька, адзін, другі, трэці дзядзька, мой дзядуля, бабуля, вось. І моцна ўплывалі. Ну, для мяне гэта, ну, для мяне вялікае шчасце, што я цяпер магу там з бабуляй паразмаўляць па тэлефоне і, ведаеш, павучыцца жыццесцвярджальнасці такой. Ну, у бабулі там больш такой жыццёвай энергіі, імпэту да жыцця, чым там у нас ва ўсіх там Вместе разам узятых, так. Хорошо. Андрусь, если у тебя была Это еще не закончил, у меня еще там шмат і музыкантаў розных, Не, ну с давай, кем мне давай, давалося. давай какие-нибудь таких, вот, знаешь, ключевые, может быть, такие вот на формирование тебя ключевые фигуры. Мае музыкі, которые зараз там нехта ў Менску, нехта яшчэ дзе. І вось у нас была такая гісторыя, калі мы, ну, там играли 20 гадоў разам, там, ну, словамі перакідваліся, больш жартавалі, але калі мы там ну, казаліся там разам неяк так і здарылася нагода паразмаўляць, то мы пашлі там неяк размаўляць паміж сабой там, может быть, там один раз за 15 гадоў, і вось так размаўлялі шчыра. І, ну, я гляжу там на сваіх там, на барабанчыка, на басіста там, на акардэаністаў там, баяністаў, з кім я супрацоўнічаў, то вось, ну, ты з імі шмат часу праводзіш і разумееш, як яны на цябе ўплываюць, вось, ну, як яны умоўна кажучы, калі я пачынаў займацца музыкай, для мяне было цяжка размаўляць пра ганарары, цяжка было падумаць, што можна, вось така ж творчы чалавек, творчая асоба, а для нас это было матерное слово, можно сказать. Ну, старэйшы за мяне ударнік Лёня, ён сказаў: «Андрусь, гэта ты займаешься гэтым, ты мусіш, ну, так рабіць, каб людзі там нас запрашалі, каб у нас былі ганарары, і гэта, ну, добра, калі ты атрымліваеш ганарары». І вось ён просто, дзякуючы яму я вучыўся, што творчасць — гэта не мусіць быць толькі творчасць, што гэта павінна быць рамяством, прафесіяй, вось тым, што там будзе прыносіць радасць не толькі табе такую духоўную, але просто будзе забяспечваць цябе. Если у тебя была возможность выполнить свое самое сокровенное желание, что бы ты сделал? А, выполнил. Хорошо, это Женя тоже так сказал, кстати. А. Давай. О, бач, я падрыхтаваўся. Дарэчы, Давай, хацеў, еще раз, еще раз. Добра. Если бы у тебя была бы возможность выполнить свое самое сокровенное желание, какое бы ты желание исполнил? Мгм. Нормально, то, конечно, выполнил бы, и все, и конец, и черный экран. Так. Слухай, так складана, вот ты мне запытаў, так, это, то. Мне ж хочется адразу пажартаваць. Ты жартуй, чего? Да и мне непристойно хочется пажартаваць. Вось. Ну, ты пачынаеш думаць пра жаданне, так? Па-першае, думаеш там, пра сваю сям'ю. Трэба ж іх там, каб вот у іх всё добра было, каб у цябе было всё добра. Пасля думаеш, а вось як там астатнія людзі, як уся твоя краіна, там таксама твоя сям'я, таксама трэба пра іх праклапаціцца, каб вот, таму што, ну, каб было поўнае шчасце, вось, ну, скажем, жаданне, каб вот всё было супер круто там у мяне, супер там шчаслівы, там всё такое, там, не ведаю, 3 метры росту, вось, там мускулы такія вось, і ты пачынаеш думаць, ага, каб это спраўдзілася, трэба, каб таксама там і твае самыя блізкія людзі былі там радасныя, а вось, а каб той не памёр, вось там твой сваяк, а каб вось гэта, і гэта такое, ведаеш, оно такое, як ракавая клетка, так разрастаецца, разрастаецца, і тут застаецца толькі одно слово: Бог, таму што, ну, ты шукаеш, вось гэта вось так, ну, расце, разрастаецца, так, ну, ад твайго асабістага шчасця, дабрабыту, спакою ці чаго яшчэ, там, да сямейнага, да шчасця тваёй краіны, пасля там, ладно, ўжо тады хай і Польша таксама будзе шчасліва, всё там, а вот, может быть, там хай і ў Москве всё будзе ў парадку, там ты так дык-дык-дык, там пра Кіев думаеш, і вось это всё так разрастаецца і да сусвету, і кажу, што як такі лагічны вынік гэтага жадання, гэта, вядома, Бог, але зноўку Бог гэта, ну, вось, Бог, который большы за таго Бога, который я могу сабе ўявіць як каталік, который з'яўляецца Богом і для атэіста, і для таго чалавека, который не падазрае пра яго прысутнасць. Разумееш? Вось. Ну, спасибо тебе, Андрусь. Мне кажется, прекрасный был Я разговор. хочу табе падзякаваць за твае перадачы. Я думаю, вось. Дарэчы, чаму ты па-беларуску іх не вядзеш? Моя такая фундаментальная позиция, что мова, она, это я для себя определил, что мова — это литургический язык. На сегодняшний день, я так понимаю, потому что 90% людей, которые в нашей стране, они фыркают на мову, они не готовы ее адекватно воспринимать. Ведаеш, Я договорю, давай, вот я давай. просто нарисую этот портрет, что для меня важно быть солидарным с теми людьми и открытым для них, что если они увидят на мове, они сразу выключат. А если они услышат, что здесь мы с тобой не, как это, не меряемся, они останутся. Это во-первых. Во-вторых, 100% людей понимают русский язык, который будут смотреть. И я не знаю статистики, но большая половина не будет понимать белорусский язык. Не будет понимать настолько, чтобы спокойно смотреть. Наш контент, он не, мой контент, он не настолько крутой, чтобы, ну, я понимаю, что, ну, я не профессиональный ведущий. У нас гости. Слухай, ведаеш што, людзі такія будуць такія слухаць твае пытанні, пасля пачынаюць адказваць, такі: «Так, перематываем, ничего не понятно». Ведаеш, Не, не в этом суть. Я просто к тому, что я стараюсь сформировать какую-то коалицию людей, Мгм. Чтобы в этой коалиции люди понимали, что имеет место и вот это, и вот это, потому что оно не должно разделять, оно должно нас собирать. Оно не должно нас разделять. И я тоже стараюсь сделать так, чтобы максимально собрать. Потому что костел сам по себе как структура, он прекрасно функционирует и без моего творчества, и без моих вот этих вот проектов. Он прекрасно функционирует и будет функционировать вечно, потому что это не от меня зависит. Я не думаю. А я думаю, что моя целевая аудитория и тот, кому я посвящаю это все, это люди, которые находятся на границе где-то этого всего, которые в поиске вот этой справедливости человеческой больше. И потому что для меня я нашел себе ответы в костеле, я нашел себе ответы в католицизме, и я хочу этим поделиться. Хочу поделиться с теми, неважно от культуры, хоть я понимаю, что от нее начинается все, но неважно, в какой культуре человек находится, чтобы он мог найти себе дом в костеле. Поэтому я использую язык, и я, понимаешь, и для себя я определил, вот так я сделаю Мгм. Сегодня. Это так. Я не знаю, что Ты будет. так вельмі катэгарычны. Да. И А ты не будешь бить? Не Вот знаю. так, на нормальном языке. Ну, я такой человек, к сожалению. Ну, типа, я понимаю, что Але я не могу. чаму ты кажаш «к сожалению»? Потому что я чувствую, что это часто, ну, мой такой категоричный подход, Мгм. Это часто, что я агрессивно выстраиваю границы. Мгм. То есть я сразу же ставлю столбы, Я думаю, и что поэтому- межы гэта, ну, павінна быць у кожнага чалавека. Ну, мои границы могут Гэта не поранить кепска. других. Гэта не кепска. Ну, што зробіш? Але мне здаецца, што ты знаходзішся ў ілюзіі сваёй такой бурбалкі, таму што калі размаўляць па-руску, то і наваколле будзе рускамоўнае вакол цябе. Але справа ў тым, што ну, я там 40 гадоў размаўляю па-беларуску і разумею, які ёсць запыт у Беларусі на беларускую мову, который немагчыма знайсці і пабачыць, калі ты не пяройдзеш на беларускую мову. Я могу табе пару распавесці гістор. Інтэрв'ю яшчэ працягваецца ці можа? Протягивается? Не, что, главное, чтобы оно. Ну, да, давай мы, может, закончим лучше, чтобы эти истории потом не стали конфронтацией. Не, нейкая Не? Ну, канфронтацыя. давай, Я продолжай. пачну з сябе. Ну, я ў касцёле, таму што Бог да мяне прамовіў па-беларуску. Вось. І гісторыя раз. Мы прыехалі на канцэрт там у не памятаю, Параф'янава ці куды, і вось і нас запрасіў касцёл. І я стаю каля касцёла, там імша ідзе, я там апаратнікі раскручваю, да мяне дзядзька падыходзіць і ну, як парафіяна, там беларускамоўныя людзі. І па-беларуску размаўляе са мной. Вось там да-да-да, там пра то, пра сё, мясцовы жыхар на ровары. Я кажу: «Ну всё, да пабачэння, да пабачэння». Ну, я ему кажу: «Да пабачэння». Такі: «А что это за слово?» Такой: Ну, беларускае слово, вы ж са мной па-беларуску размаўлялі». Я па-беларуску? Да я с тобой в языку польскі, я па-польску з тобой размаўляю. І разумееш, ты кажаш тое, што мусіць аб'ядноўваць, так? Зараз такі час, калі шмат людзей шукае, што іх можа аб'яднаць, абараніць, што будзе іх асабістае. Ёсць шырокі шлях, гэта, ну, вялікая руская мова. Ёсць вузкі шлях, который прамаўляе да асабіста беларуса. І я, ну, зараз просто бачу, ну, вот апошнія, не ведаю, апошнія 10 гадоў бачу, як людзі шукаюць вось гэтага, тое, што будзе прамаўляць асабіста да іх. Не тое, што будзе казаць, ну, умоўнымі дзяжурнымі фразамі: «Привет, все хорошо, как дела?» Все зразумела. А тое, што будзе прамаўляць асабіста да іх, тое, што будзе персанальнае, Ну, знаешь, твоё. Я вот, слушая тебя, я понимаю, о чем ты говоришь, и мне, ну, чтобы персонально вот это вот почувствовать единство с кем-то, здесь момент, что я не хочу быть на себя, как бы быть вот этим вдохновением я лично. Этот проект вообще в целом, он на моих гостей, на тех, с кем я разговариваю, что мы рисуем вот этот портрет среди людей, которые есть. Потому что я кто такой? Я пыль, и я очень знаю себе цену Віталь, ужасную. Прабач, калі ласка. Ну, окей, я пыль. Давай вот тут ляжем, зараз будем себе посыпать Не-не, попелом просто голову. У меня есть концепция. Андрусь, у меня есть концепция. Понимаешь, ты хочешь разрушить мою концепцию, что ли? Не-не-не, просто я бачу, что ты кажаш: «Вот я ничтожество, я пыл, я да-да-да». Ну, мы ж не православные. Не-не, мне достаточно. Я знаю себе цену, и поэтому мне тяжело в этом всем функционировать. Реально тяжело. Я понимаю, что для меня огромное усилие здесь сидеть, разговаривать с тобой, зная, что в моем мире происходит. И я понимаю, что все, что бы я ни делал, я хочу посвящать Господу. И мне кажется, что я искренне верю, вот у меня тоже точно есть, что язык — это не база. Это помогш, это как бы помощь такая. База — что-то другое. База — это что-то другое. Чтобы быть счастливым, не нужно, ну, это не зависит от языка. Чтобы быть счастливым, это ты должен чувствовать какую-то гармонию, полноту. И частью этой гармонии будет язык. Частью, но не базой. А что конкретно база, я понимаю, что это, ну, лично я чувствую, что это глубокие, доверительные отношения с Господом. На каком языке ты эти отношения выстраиваешь? Ну, неважно. Это объективно. И вот следующей ступенькой, потому что я полностью рад тому, что костел наш, он белорусскомовный, и все там на белорусской мове, то люди, которые придут в костел благодаря этому видео, благодаря, ну, они как-то разбьют сомнения свои, благодаря тому, что они увидят, что в костеле вот так, они спокойно перейдут на мову. Я думал над тем, что мне нету барьера перейти на мову и говорить, вести вот эти передачи. Мне, наверное, нет этого барьера. Но я почему-то, у меня есть внутреннее убеждение того, что я должен делать именно так. И пока я придерживаюсь этого убеждения, я буду так делать. И поэтому у меня вот такая Я вельмі вот паважаю твоё перакананні. Вось я не зусім разумею твою аргументацыю, таму што я адразу згадываю, калі апосталы выйшлі і стаяла шмат людзей з розных краінаў, апосталы прамаўлялі, і кожны чуў сваю мову. Свою. Я подумаў, чаму Бог захацеў звярнуцца менавіта на такой мове? Чаму не на грэчаскай, халера? Ну, мейнстрімная мова. Чаму ён шукае менавіта тваё імя? Не называе цябе чалавек нумар адзін. Ён шукае тваё імя і, ну, спускаецца да цябе. Хоць ты там кажаш: «Пыл, там ничтожество», але, ну, што мяне прываблівае вось у Хрысце, што, ну, яму цікавы менавіта я. І ён гатовы, ну, запомніць маё імя. Не называць мяне Сергеем, а называць мяне Андрусём. Вось. І вось эта сама мова, яна фармуе тваё мысленне. Умоўна кажучы, калі я размаўляю па-руску, я трошкі іншы чалавек. Трошкі іншы чалавек. І, ну, я табе просто расказваў Я полностью понимаю тебя. Расказваў пра гэты страх эстрады, что да, я, ну, ведаю, есть такія законы, можна заиграть так песню, написать так икону, которая была эмацыйна ўздзейнічала на чалавека адразу. Але вось калі я хацеў табе распавесці ты пра крыжовы шлях, калі я яго маляваў, пісаў, я думаю, ну, як мне яго рабіць? Таму што ёсць касцёльны поп, тое, што вось малюецца лёгка, эфектна, ну, працуе, як малаток б'е чалавека па галаве, і ты адразу адчуваеш эмоцыі. Вось тут Езусу бок прабілі, ай-яй-яй, та-та-та, тут ён зваліўся. І гэта, ну, мова мастацкая, ну, такая, которая эфектная. Але я так, ну, не магу сабе дазволіць так зрабіць, таму што, ну, гэта будзе для мяне гэта, я скажу, жыву моцнае слово, это такі сатанізм, умоўна кажучы. Вось я гляжу на такі абраз, і для мяне вось гэта ўзнікае, альбо слухаю гэтую песню, для мяне такое ўзнікае, ну, вось антыхрыст такі, который падмяняе Хрыста вось гэтымі эфектамі, спецэфектамі. Это тое самае, калі б Христос прыйшоў бы, рабіў толькі цуды і все, аздараўляў усіх там, гэтак далей, і сказал: «Ну, окей, вот цуды, і буду памнажаць хлеб, вино». Ты прекрасно говоришь, прекрасную концепцию. І я іду вось далей, я думаю, як мне знайсці вось гэтую мову. Выяўленчую мову. Я там шукаў то я глядзеў, узяў тады за аснову беларускі іканапіс уніяцкі. Ён капец які смешны, крывы. Вось ты б на яго паглядзеў, сказаў: «Пф, та ё-маё, ну і мне так дзеці намалююць нават Дзеці лепш». намалююць. Так, але там была нейкая шчырасць, сапраўднасць. Вось, і я спрабаваў, калі вось рабіць вось гэты крыжовы шлях, адзін, другі, ну, сваім мастацтве, ну, сваю акадэмічную адукацыю, то, што там я вучыўся, паядноў вось з тым, што з гэтым грэка-каталіцкім уніяцкім іканапісам. Ну, вось тады вось, калі я так вырашаў эту задачу. І для мяне гэта тое самае, пра тое, што часам вось такі шырокі мейнстрімны шлях можа прывесці не да той мэты, на якую мы спадзяемся. Часам вось гэта дарога шырокая, зразумелая, аўтастрада такая. Ну, чаму б не выкарыстоўваць вось гэтыя эфекты, усім зразумелую мову? Часам яна можа прывесці не да той мэты. Вось. І я табе тлумачу сваю канцэпцыю. Так? Я понимаю, мне очень она нравится. Я полностью Прашу поддерживаю. прабачэння, я не хачу ніяк там, Да, не переживай. сам ставить свои межи У меня такие. границы выстроены, поэтому я Вот, окей. с удовольствием слушаю. И мне очень нравится то, как ты с заботой и трепетом хочешь мне посеять в сердце вот это уважение. Я полностью это принимаю, Друзь. Так, Но я пока просто, не, мне просто, я я просто думаю, что через так. там 20 видео я начну размаўляць на мове, только на мове, и все подумают: вот мы добились своего, например. А зачем? Ну, я как бы, я ж понимаю, что суть-то не в этом. Вот мы говорим про широкую дорогу, и я понимаю, что многие люди идут по этой широкой дороге. И я хотел бы повесить несколько баннеров, показать: сверни налево, сверни направо, съедьте с этой широкой дороги. Вот это то, что я делаю. Сверните, придите в костел, а там вы найдете уже, сами ищите. Не я просто вам показываю, вот сюда, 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 вот сворачивайте. Но не я просто знак. И я хотел бы свернуть туда, чтобы люди пришли в костел, открыли для себя что-то большее и пришли там, где они живут, сформировали то сообщество, ту коммуникацию, в которой им будет комфортно говорить на том языке, которым они будут делиться радостью, счастьем, искренне настоящей. Поэтому еще раз тебе огромное спасибо, Андрюсь, за то, что ты Слухай, согласился. Это было очень круто. Дзякую табе, што ты запрасіў. Можа быць, ужо будзем выключаць, нармальна жа пагаворым. Усё, да Всё, пабачэння. короче, всем спасибо за то, что смотрите, за то, что поддержите этот канал. Я люблю ваши комментарии. Зараз включаецца відэа, мы там б'ёмся, усё равно такое, шипение такое, там, ну, на меня камеры, на! Ой. Все, заканчиваем. Мы заканчиваем это интервью. Спасибо вам, что вы посмотрели. Я жду от вас комментариев, что вы думаете на этот счет, потому что, правда, вопрос очень такой необычный. А, вот, ты можаш задаваць пытанні, пасля там могуць такія праводзіць сацыялагічнае такое пытанка, да? Ну, глядзець па каментарах, там, чытаць, разумець. Ты робіш такія штукі? Ну, я спрашиваю комментарии, но обычно пишут, лайки ставят. И иногда делают замечания, что я. Проста я ведаю, што калі каментары, то тады больш праглядаў. Калі, скажем, не проста лайк, але каментар з семи словаў, мне здаецца, што. Ага. Ну, короче, пишите комментарии. Пра мову пускай- напішыце, напішыце пра мову, на якой мове Віталіку, калі. Если это видео наберет 1 миллион просмотров, то я перейду на мову. Не, скажем так, як это, а есть галасаванкі такія? Я не знаю. Карацей, калі вы хочаце, каб спадар Віталь зрабіў адзін выпуск па-беларуску, там, дзе ён як вядоўца будзе ўжываць беларускую мову, то напішыце, калі ласка, яму гэта ў каментарах і, калі ласка, падзяліцеся гэтым відэа са сваімі сябрамі і ворагамі. А на этом все. Всем спасибо, пока.